Президент до Путіна едзе на прыём. Чай з малінавым варэннем, як заўжды прыём. Калі пры размове скажа дурасць не ўзначай, можна смела прапаноўваць выпіць смачны чай. Можна смела піць з малінавым варэннем чай. Лукашенко да Мадуры едзе на прыём. Будзе цёплы там яму аказаны прыём. Мусіў трошкі грошай сябр Мадура папрасіць, але бацька раіў лепей чаю заварыць. Грошы гэта зло, пра іх не варта гаварыць. Мы народа ў сябраванне без канца куём. Прэзідэнт да Кім Чан Іна едзе на прыём. Калі пры размове будзе не пра што казаць, можна з кулямётаў каго-небудзь расстраляць, альбо з агнямётаў, а пасля чай спрабаваць. Да Абамы Лукашенка едзе на прыём. Як заўсёды ў такіх выпадках сынок прыём. Калі ў просьбе грошай даць барак адкажа не, Мікалай дастане слоікі чайку налье, і расчуліцца Абама і дасць 3 уе. ТЗП да Гітлера едзе на прыём. Не ўсё толькі дрэннае, мы ведаем аб'ём, але ўслых пра гэта нам не трэба гаварыць. Ці не хочаце з варэннем смачны чай папіць? Жыстачайша ў Беларусі кожнаму наліць. Лукашенко зноў кудысьці едзе на прыём. Лепш на край сусвета назаўжды бы з'ехаў ён. Хай там д'яблу на краю перадае прывет. Хай яму дакажа, што ён лепшы прэзідэнт. Бо ў нас, напэўна, ён галоўны дармаед. Бо ў нас, напэўна, ён галоўны дармаед. Бо ў нас, напэўна, ён галоўны дармаед.